Байкавід-19 прыняў рашэнне не аднаўляць сваю працу. Мы сышлі ў такую гібернацыю, у паўзу 26 чэрвеня, і тады заявлялі, што, магчыма, нам прыйдзецца яшчэ раз рэактываваць нашу працу, таму што разумелі, што абавязкова будзе другая хваля. Мы гэта прадказвалі, мы гэта бачылі па ўсіх фактах таго, што адбываецца у міры. Але за гэты час у Беларусі адбылося даволі шмат чаго. Гэта былі даволі брутальная перадвыбарчая кампанія, у якой шмат хто быў пасаджаны па надуманых абвінавачваннях. Але тое, што адбылося пасля выбараў, гэта ўвогуле перайшло ўсе межы, якія толькі магчымыя. Гэта быў гвалт, гэта была кроў, гэта былі самыя моцныя ўмяшальніцтва ў правы чалавека з боку дзяржавы, і якія дагэтуль працягваюцца. А ўлічваючы тое, што Байкавід-19 гэта была кампанія, якая несла перад сабой непалітычныя мэты, якая працавала з дзяржустановамі, са шпіталямі, з медыкамі, якія ў той сітуацыі апынуліся сам-насам з пандэміяй, то у нас зараз была вельмі такая цяжкая сітуацыя, калі нам камандай трэба было прыняць рашэнне. І гэтае рашэнне не было простым, бо частка людзей былі ў прынцыпе так ці інакш гатовыя неяк працаваць, хаця разумелі, што гэта фактычна немагчыма, бо зараз і я, і Андрэй Ткачоў вымушаныя з'ехаць з Беларусі, нас няма на месцы. Ну і шмат хто з нашых валанцёраў, з той вялікай колькасці людзей, якія далучыліся да руха, яны таксама былі рэпрэсаваныя. Хтосьці атрымаў дубіны, хтосьці сядзеў на сутках, і таму ясна, што ў гэтых людзей не надта шмат імпэту зараз супрацоўнічаць з дзяржавай. Беларуская дзяржава вывалілася з праўнага поля, і зараз ніхто не можа нікому гарантаваць тое, што тыя праўныя механізмы, якія мы распрацавалі, якія працавалі ўвесну, будуць працаваць зараз. Ніхто не можа даць гарантыі тым бізнесам, напрыклад, якія захочуць кудысьці там данаціць нейкія грошы, што на наступны дзень да іх не прыйдуць людзі ў чорных масках, не разаб'юць камп'ютары і твары працаўнікам і проста сыйдуць. Ніхто ні ў чым не можа быць упэўнены зараз у Беларусі. Іншае пытанне яшчэ ў тым, што і самі медыкі зараз гэты раздзел, гэты разлом, які зараз адбыўся ў беларускай грамадстве, ён праходзіць таксама праз медыцыну. І гэта будзе асабліва драматычным, гэтая гісторыя, гэтая сітуацыя, што ўлада можа нават пачаць помсціць тым медыкам, якія публічна выказваюць сваё свабоднае меркаванне наконт таго, што яны не згодныя з тым, што адбываецца ў краіне. Яны могуць рэальна кідаць іх на якія-небудзь там асабліва небяспечныя ўчасткі гэтага ковіднага фронту. Так што тут вельмі складаная гісторыя, вельмі складаная сітуацыя. Але я хочу падкрэсліць, што любыя праграмы, любыя магчымасці дапамогі гэтым медыкам, яны зараз магчымыя толькі такім полупартызанскім спосабам. Таксама, як зараз працуюць ByHealth, BySoul, і хутчэй за ўсё гэта будуць нейкія індывідуальныя штукі, індывідуальная дапамога тым медыкам, якія там реально на баку народа. Я не ведаю, як зараз можна выбудаваць такую сістэму працы, якая могла бы дапамагчы кожнаму з такіх медыкаў, якія падтрымліваюць народ. Магчыма, будзе нейкі фармат, там, дзе можна будзе наўпрост падтрымліваць такіх людзей, якія публічна выказаліся пра гэта. Але яны адразу аўтаматычна трапляюць пад рэпрэсіі. Так што такога наўпростага хуткага адвета, як, напрыклад, мола-мола, на жаль, у Беларусі таксама ўжо няма. А пры публікацыі карт у адкрытым доступе гэтым моментальна карыстаюцца махляры, якія робяць падменныя посты, напрыклад, у тым самым Тэлеграме. Пост будзе выглядаць абсалютна так сама, як твой, але там будзе стаяць іншая картка. Яны маюць магчымасці раскідвання хуткага гэтых усіх пастоў па чатах, і людзі проста данацяць невядома куды. Так што тут вельмі шмат тэхнічных пытанняў і ідэалагічных пытанняў, якія, на жаль, на сённяшні дзень не могуць быць вырашаныя сіламі Байкавіда. Але гэта не самая вялікая праблема. Самая вялікая праблема ў тым, што дзяржава мае абсалютна ўсе рэсурсы зараз для таго, каб нармальна змагацца з ковідам. Ёсць напрацаваная сусветная практыка ізаляцыі, карантынаў, абмежаванняў, якія ёсць, якія працуюць у іншых краінах.
сусвету, краінах свету. Ёсць грошы у бюджэце на тое, каб выдаткоўваць іх на вадамёты, на разгоны мірных дэманстрацый, на всякие такія рэчы. Таму, у прынцыпе, павінны быць грошы і на штучную вентыляцыю лёгкіх, на рэспіратары ў дастатковай колькасці, на касцюмы ПЧК. І трэцяе, гэта тое, што зараз мы жывем не ў красавіку 2020-го, калі была праблема дастаць гэта ўсё, калі трэба было падключаць часам нават Пентагон на тое, каб знайсці тую ці іншую партыю сродкаў абароны. Зараз все гэта ёсць абсалютна свабодным доступе, каштуе не надта дорага. Больш за тое, нават у Беларусі ёсць завод, ёсць прадпрымальнік, які робіць наладзіў вытворчасць гэтых рэспіратараў, гэта Віталій Югай, і ў прынцыпе няма ніякіх пытанняў, але наколькі я ведаю, нават яму зараз яшчэ дагэтуль не далі ліцэнзіі і сертыфікаты на тое, што гэта менавіта медычная маска. Так што ў дзяржавы былі ўсе магчымасці на тое, каб падрыхтавацца да другой хвалі і працаваць з ёй, з тымі рэсурсамі, якія ёсць у дзяржавы, якія значна большыя, чым тыя, што ёсць у грамадскай супольнасці. Сацыяльная дыстанцыя, апрацоўка рук, нашэнне маскі, пазбеганне публічных месцаў. Гэта такія рэчы, якія павінны быць уже якойча наш у галовах кожнага чалавека па ўсім свеце ў гэтым годзе, на жаль. Бо праблема ковіда, яна нікуды не падзелася. Нават я вось як чалавек, які перахварэў, я разумею, што мне засталося яшчэ там вольных яшчэ з месяцок, а потым у мяне таксама зноwu знікнуць антицелы з крыві, і я трапляю ў зону рызыкі нават большая, чым проста чалавек, які яшчэ не хварэў, бо я ўжо перахварэўшы і маю наступствы гэтай ўсёй гісторыі. Што рабіць людзям? Падтрымліваць лекараў, якіх вы асабіста ведаеце. Ведаеце, напрыклад, што там маленькая зарплата ў кагосьці з дактароў, ну, купіце там яму з дзесятак рэспіратараў, няхай у яго будзе. Але галоўная ідэя ў тым, каб не браць зноwu на сябе гэтую адказнасць за дзяржаву, бо мы тады гэта зрабілі, таму што гэта была рэальная праблема лагістычная, у першую чаргу, нават не грашовая, была праблема дастаць гэта ўсё. А зараз гэта ўсё ёсць. Просто трэба выдаткаваць грошы. А каб грошы былі выдатаваныя, медыкі павінны сказаць сваё голаснае не працы ў такіх умовах, бо гэта рызыка для жыцця. І гэта пытанне жыцця і смерці. І я вельмі спадзяюся, што медыкі, якія з'яўляюцца часткай беларускага грамадства, якое абудзілася, яны таксама змогуць нешта супрацьпаставіць дзяржаўнай сістэме, якая дагэтуль не хоча прызнаваць праблемы, якая дагэтуль хоча траціць грошы зусім не на тое, што трэба. І звяртаць увагу на тое, колькі там людзей выйшла ў нядзелю пратэставаць. І разганяць іх дручкамі і затрымліваць людзей. Так што моя пазіцыя такая, чым больш мы будзем браць у свае рукі кіраванне дзяржавай і чым больш мы будзем паказваць, што мы адзіная нацыя, што мы адзіны народ, які не хоча больш гэтай улады, тым больш шансаў на тое, што і ковід у нас таксама будзе пераможаны, бо мы зможам тады новай уладай прымаць дакладныя рашэнні наконт супрацьдзеяння гэтай пандэміі, якая не глядзіць на той, пад якім сцягам ты ходзіш, гэта праўда. І калі вы будзеце паслязаўтра выходзіць на мітынг, таксама памятайце, што маска павінна быць на абліччы. Яна выратуе вас ад двух рэчай. Першая, гэта яна абароніць вас ад ковіду, а другая абароніць вас ад ідэнтыфікацыі сілавікамі.